Штодзённая інфармацыйная праграма «Петарда». Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Знос крыжоў у Курапатах, лжэмініраванне гандлёвых цэнтраў, пераслед незалежных прафсаюзаў гарнякоў, в обшуку у офісе Белсад, затрыманне актывістаў. Усё гэта, на думку метадолага Владзіміра Мацкевіча, такія вось кавалачкі аднаго ланцуга, за якімі нешта хаваецца. Што ж ад нас хочуць схаваць, ад чаго адцягнуць увагу, мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі Владзімірам Мацкевічам. Добрый дзень, спадар Владзімір. Прывітанне. Спадар Владзімір, ўсё ж такі, калі пачыналі паступова прыходзіць навіны пра гэтыя падзеі, пералічаныя, знос крыжоў у Курапатах, нейкія паведамленні пра тое, што закладзена міна ў нейкім гандлёвым цэнтры, затрыманні актывістаў, ну і гэтак далей, ўсё, што мы пералічвалі. Калі вы вырашылі, што гэта ўсё падзеі з аднаго ланцужка? Ну, Зміцер, давайте так. Здалёк пачнем, да, бо ведаеце, я як звычайны чалавек і грамадзянін, калі мне паведамляюць, што замінаваны гандлёвы цэнтр, я ўспрымаю цалкам гэтую інфармацыю. Яна нібыта зварочвае светапогляд, да, у одну падзею. Таксама, як я выйшаў з хаты, паехаў на працу і у смартфоне ўбачыў пра знос крыжоў у Курапатах. Я павярнуўся, перасеў на іншы тралейбус і паехаў туды. То бок, гэта сталася для мяне значнай галоўнай падзеяй. Але ж вот такія падзеі, сапраўды, яны могуць быць нейкім чынам звязаныя. І гэтыя сувязі паміж падзеямі, яны, скажам, не бачны вачам. Не бачны вачамі, не бачныя проста так. Патрэбна нейкая метадалогія, калі хочаце, да, каб гэтыя сувязі, хоць бы гіпатэтычна спачатку высветліць, а потым ужо правяраць. І ў гэтым сэнсе я б сказаў, што давайте я скажу, што такое гуманітарная тэхналогія. Я ўсё ж такі не звычайны актывіст. І вось калі, напрыклад, я раблю нейкае выказванне з некалькіх словаў, і хто-небудзь іншы з іншай пазіцыі, з іншага пункту гледжання, гаворыць нешта супрацьлеглае. Падаецца, што нашыя словы роўныя. У мяне некалькі слоў, адна версія, у другога некалькі слоў, другая версія, але ж за адной версіяй можа стаяць, напрыклад, шматгадовае даследаванне, звернутае ў нейкае выказванне. А ў другога, вось, гэта меркаванне, якое толькі што прыйшло ў галаву. І гэта ж розныя рэчы. Хоць знешне, вонкава, яны падаюцца аднолькавымі. Так вось я займаюся гуманітарнымі тэхналогіямі ўжо шмат гадоў. Як толькі я вярнуўся ў Менск, я адразу стварыў агенцыю гуманітарных тэхналогіяў. Да гэтага я займаўся тэхналогіямі ў чалавека-машынных сістэмах. Вывучаў як інжынерны псіхолог чалавека-машынныя сістэмы, дзейнасць аператараў, дыспетчароў, тыя, якія кіруюць тэхналагічнымі працэсамі па-чалавечы. Не так, як сённяшні штучны інтэлект ці роботы, да? А вось гэтыя. Потым я пераключыўся менавіта на гуманітарныя тэхналогіі. І вось некаторыя гуманітарныя тэхналогіі я разбіраў вельмі дасканала. Першую чаргу это педагагічныя, адукацыйныя тэхналогіі. Гэта была першая моя зацікаўленасць. Потым я заняўся палітычнымі тэхналогіямі. Палітычнымі тэхналогіямі і, ведаеце, тут якая справа. За 200 гадоў існавання гуманітарных навукаў назапашана шмат ведаў розных. Але ж да самага апошняга часу, да 20 год таму, гэтыя веды былі амаль бескарысныя, бессэнсоўныя, бо іх немагчыма было перавесці ў практыку. Псіхолагі, сацыолагі, антраполагі, метадолагі ці філосафы шмат што ведалі. Потым, са з'яўленнем новых тэхналогіяў, працы з бігдэйтамі, штучны інтэлект, далі магчымасць гэтыя веды усе спалучыць і перавесці ў практыку. Вось недарэмна Даніэль Канеман, нобелеўскі лаўрэат, атрымаў Нобеля за так званую паведенческую эканоміку.
Сёння мы маем два падыходы вось да гэтых велізарных ведаў, шмат якіх ведаў, якія выкарыстоўваюцца практычна. Гэта падыход таталітарных краінаў, кшталту расійскай і беларускай, якія робяць паліттэхналогіі адурманьвання чалавека для сваіх палітычных мэтаў. І эканамічнае спажывецкае выкарыстанне гэтых тэхналогій, якое практыкуецца на захадзе. Я заўсёды ў гэтым выпадку спасылаюся на ритэйл, то бок на рознічны гандаль. Паглядзіце, як працуюць велізарныя сусветныя гандлёвыя сеткі, як яны тэхналагічна апрацоўваюць спажыўца, прычым не толькі марчэндайзінгавымі тэхналогіямі, то бок рассоўваннем там нейкіх тавараў у пэўным парадку, адпаведным псіхалагічным здольнасцям чалавека у крамах непасрэдна. Але ж гэта і рэклама, гэта і зніжкі, гэта і прывязванне кліента да пэўных сетак праз там цэлы шэраг бонусаў там і так далей. Гэта тэхналагічная арганізацыя. Дык вось, кіруючы сёння ў Беларусі рэжым, пабудаваны тэхналагічна. Мне вельмі не задавальняе, калі лічыць там, што Лукашенко неадукаваны, што там яго чыноўнікі таксама. Не, гэта ўсё ствараецца невялікай колькасцю людзей, якія, выкарыстоўваючы сучасныя сродкі інфармацыйныя працы з бігдэйтамі і так далей, могуць сапраўды распрацоўваць такія падыходы для адурманьвання людзей і кіравання свядомасцю, якія яшчэ 20 год таму падаваліся цалкам немагчымымі, неверагоднымі. Дык вось, я, калі раблю свае высновы, нават у некалькіх словаў, кажу, вось так і так адбываецца, ці там, вось гэта не атрымаецца, а вось гэта трэба рабіць, то гэта не тое, што меркаванне мне прыйшло ў голову, яно абгрунтаванае вось шматгадовымі даследаваннямі, прапрацоўкай, вывучэннем і так далей. І я думаю, што на сёння вось агенцыя гуманітарных тэхналогіяў, невялічкая купка даследчыкаў, сацыолагаў, юрыстаў і вось метадолагаў, мы шмат што ведаем пра тое, як тэхналагічна працуе сённяшні рэжым. Таму першае маё усведамленне пра падзею, яно як у звычайнага грамадзяніна. Потым я саджуся, звязваю гэтыя рэчы па схеме, па нейкіх формулах, скажем так, якія мы выкарыстоўваем, і я бачу цалкам гэтую карціну. І вось на сёння так, я кажу простую рэч. Вось гэтыя выпадкі, якія вы пералічылі, яшчэ можна дадаць некалькі, там, скажем, пераслед прафсаюзаў, учорашні напад на офіс Белсата, там і так далей, да? Гэта тое, што адцягвае ўвагу ад чагосьці іншага. Гэта ж нават вядома, шмат хто ўжо казаў, што тэрарысты робяць свае акцыі не дзеля таго, каб некага забіць, да? Ці часам нешта распавесці, а для таго, каб адцягнуць увагу ад чагосьці. Так рабіў Пуцін на пачатку сваёй кар'еры з некаторымі рэчамі. Да? Ну і часам такія рэчы здараюцца самі. Ну, скажем, пра гэтыя замініравання гандлёвых цэнтраў. Глядзіце, гэта адбываецца, абвесткі пра замініраванне ў Эстоніі, па Ўкраіне, у Беларусі, кажуць яшчэ ў нейкіх краінах, а толькі не ў Расіі. То бок, гэта зрабіў не беларускі рэжым, але ж ён гэта выкарыстоўвае. Што можа такое страшнае, ад чаго здарыцца, ці робіцца, ці плануецца, ад чаго хочуць такімі вось сродкамі, як знос крыжоў, лжэзамініраванне, пераслед прафсаюзаў, затрыманне актывістаў, адцягнуць нашу увагу? Ну, от вядомая рэчына, пра якую я зноў жа кажу і пакуль не магу дагрукацца да грамадскай свядомасці, да думкі. Да? Гэта падрыхтоўка канстытуцыйнага акту аб саюзе Беларусі з Расіяй, які можа паглынуць Беларусь. Калі гэты акт, бо дамова пра саюзную дзяржаву, ёй будзе дададзены канстытуцыйны статус, то бок статус канстытуцыйнага акту. І калі словы пра прыярытэт канстытуцыйнага акту Саюза Беларусі з Расіяй будзе ўнесены ў новы варыянт Канстытуцыі, гэта і будзе страта нашай незалежнасці. І гэта зараз рыхтуецца. Гэта рыхтуецца ў некалькіх варыянтах. То бок гэта працоўная група, якая створана у межах гэтай інтэграцыі, да, пра якую мы не ведаем нічога.
нам не паведамілі. Ну, прынамсі, калі не браць інсайдерскую інфармацыю, якая, як кажуць, бабка на вадзе, там, віламі на вадзе пісана, да? Бо гэта ўсё злівы, і там вельмі цяжка адрозніць фейк ад праўдзівай інфармацыі. То бок, грамадства не ведае, хто ўваходзіць у гэтыя працоўныя групы, якія задачы яны выконваюць і што яны ўжо напрацавалі і нарабілі. Мы ведаем толькі ўскосныя нейкія дадзены, ці хто-ніхто ведае з крыніцаў інсайдерскіх. Ну, ось у мяне так некаторыя такія крыніцы ёсць, лишь вы ведаеце, што інсайдерскія крыніцы ніхто, ні журналісты, ні даследчыкі, ні выведвальнікі, там, шпіёны, да, не выдаюць, бо мы згубім гэты канал. Па гэтых каналах прыходзяць нейкія звесткі пра тое, што ўжо канстытуцыйны акт падрыхтаваны. Зараз пад яго рыхтуюць, ну, вносяць змены ў абарончую дактрыну Расіі. Пад гэта робяцца, як казаў яшчэ 2 гады таму назад Лукашенко пра тое, што каб стварыць канстытуцыю новую беларускую, трэба стварыць групу мудрецоў. Видите, давайте не будем верыць гэтым мудрецам і давайте будем сумнявацца ў іх мудрасці. Праца ідзе, і кіпучая праца. Пра яе ні слова не гаворыць, ні дзяржаўная прэса і сродкі масавай інфармацыі, і што самае крыўднае, не падымае гвалт і незалежная прэса. Бо калі ў нармальнай краіне, дзе працуе нармальная медыйная прастора, медыйныя структуры, да, нават ну, невядома адкуль прыйшэўшы звон, спараджае вялікую хвалю абмеркаванняў. Грамадства патрабуе дакладнай справаздачы пра гэта. Дзе гэтыя людзі, хто гэтыя людзі, што яны робяць і што яны, чым гэта нам пагражае. Вось зараз адцягваецца ўвага менавіта ад гэтай рэчы. Страты ці гандлю беларускай незалежнасці. І я гэта ведаю досыць добра, да? І гэта і пралічана тэарэтычна, і галоўнае, што вось ёсць шмат і шмат ускосных сведчанняў пра гэта. Адзінае, чаго я не ведаю, што ну, ось, Лукашенко не хоча сёння ўваходзіць у склад Расіі, але ж яго нехаценне гэта суб'ектыўная частка. Да? Калі перад ім высунуць будуць ультыматум, то бок прапанова, ад якой немагчыма адказацца. Нікуды ён не падзенецца. І пакуль ідзе гандаль, я спадзяюся, што ён яшчэ не дайшоў да стадыі ультыматуму. Вот колькі разоў казалі пра тое, што страта незалежнасці найперш за ўсё невыгадна самому Лукашэнку. Няўжо сапраўды так сур'ёзна з боку Расіі, той же самы, з боку Масквы, што яна гатова пайсці на ўсё дзеля таго, каб атрымаць Беларусь у свой склад? Ну, паглядзіце, зараз Расія церпіць паразу за паразай. Зацянуўшаяся вайна на Ўкраіне гэта параза Расіі. Магутная сусветная дзяржава пагразла ў лакальным канфлікце на Донбасе, мае адмоўны статус з нагоды анексіі акупацыі Крыму, і ну, на сёння яна мае паразу ва Ўкраіне. Невядома, ну, хутчэй робіцца выгляд, што нешта станоўчае атрымалася ў Сірыі. Расія ўлезла ў вельмі скандальныя сітуацыі з Навічком і Скрыпалямі, з забойствам журналістаў у Цэнтральнай Афрыканскай Рэспубліцы. У самой краіне сёння вельмі дрэннае становішча. Рэйтынг Пуціна падае, а яму трэба захаваць уладу на наступны тэрмін. ВВП падае, эканоміка вельмі ў дрэнным стане. Ну і галоўнае, там падымаюцца пэўныя працэсы незадаволенасці і ў тэхналагічных сферах, якія яны стваралі, ўбухалі туды шмат якіх грошай, людзей туды заангажавалі, а людзі бачаць, што нічога не атрымаецца. Гэта не тыя гаротныя, бедныя людзі, якім не хапае там на жыццё. Гэта досыць заможныя людзі, якія маюць стасункі з усім светам, і іх падманулі фактычна. То бок, за што не схапіся ў Расіі, параза за паразаю. І ведаеце, калі б Беларусь інкарпараваць у свой склад, гэта мела б эфект кшталту Крым наш. Калі
амаль усе расіяне падтрымалі гэтую акупацыю. Калі грамадства ці там насельніцтва Расіі у адзіным парыве там, не ведаю, ухваліла дзейнасць Пуціна, які стаўся там невядома якім героем і так далей. Зараз Расіі патрэбна невялічкая перамога. Невялічкая пераможная вайна. Мы перервемся, я выбачаюся, перервемся на невеличкую паузу. Короткий выпуск новинов на Еврорадио. Я нагадаю, что у нас у гостях Владимир Мацкевич и размаўляем про то, что ж стаіць за усімі апошнімі падзеямі кшталту зноса крыжоў, ператрусу на Белсаце и іншых неприемных падзеях. Слухайте, вернемся хутка. Просто я хочу жити, без чорних злив, без пустих вогнів, спів слова розуміти, мовчати, коли цього захотів, не шукати. Еврорадио. Час ведаць, што адбываецца. Пры мікрафоне Роман Устінаў каротка пра асноўныя падзеі. Беларускі спадарожнік зарабіў больш за 18 мільёнаў долараў за 7 гадоў. Пра гэта паведаміў прадстаўнік Нацыянальнай акадэміі навук Барыс Чарнуха. З ліпеня 2012-га спадарожнікам зробленыя здымкі каля 300 мільёнаў квадратных кіламетраў тэрыторый, інфармуе Беларусь сегодня. Мяркуецца, што беларускі спадарожнік будзе працягваць працу на арбіце зямлі мінімум да 2021 года. Рассельгаснагляд з 12 красавіка часова спыняе пастаўкі ў Расію яблыкаў і груш з Беларусі. Прычына – дзесяткі аўтамабіляў з гэтым грузам без фітасанітарных дакументаў, якія расіяне спынілі на беларуска-расійскай мяжы толькі за першы тыдзень красавіка. З 39 грузавікоў з санкцыйнай прадукцыяй у 36 былі яблыкі і грушы. Да таго ж, азначае расійскае ведомства, былі факты фальсіфікацыі сертыфікатаў. Александра Лукашенко просяць вярнуць у Курапаты 70 крыжоў, знесеных на мінулым тыдні і вывезеных у невядомым накірунку. У сераду адміністрацыю прэзідэнта перадалі адпаведны зварот. Сярод іншых яго падпісалі каардынатарка ініцыятывы за ўратаванне мемарыялу Курапаты Ганна Шапуцька і лідар Маладога фронту Дзяніс Урбанович, перадае Тутбай. Па словах Шапуцькі, на выраб крыжоў людзі з усёй краіны сабралі 11 тысяч рублёў. Актывісты лічаць знос крыжоў у Курапатах не добраўпарадкаваннем, як сцвярджаюць улады, а актам вандалізму. Улады Гродзенскай вобласці могуць пашырыць бязвізавую зону. У яе збіраюць уключыць Воранаўскі, Лідскі і Шушынскі раёны. Пра гэта падчас наведвання Іўям заявіў старшыня Гродзенскага аблвыканкама Уладзімір Краўцоў. Роман Устінаў, служба інфармацыі, Еврорадыо. Еврорадио.FM. Вітаю всіх слухачоў Еврорадио. Вяртаемся ў студыю да размовы з метадолагам Владимиром Мацкевичем, які сцвярджае, што за падзеямі кшталту зноса крыжоў у Курапатах, пераследам незалежнага прафсаюза гарнякоў, затрыманнямі актывістаў, лжэмініраваннямі гандлёвых цэнтраў стаіць іншае, што ад нас вельмі хочуць схаваць, а канкрэтна спробу інкарпарацыі Беларусі ў склад Расіі. Але зараз вот крыху пра іншае, пра тое, што вот менавіта, скажем, вот этими паведамленнями про лжэмініраванне хочуць адцягнуць нашу увагу ад нечага іншага. Я таксама уже недзе бачыў, чытаў, ну, прынамсі так людзі казалі, што-то тут не тое. І у мяне нарадзілася такая думка, калі вось на гэта ідуць, на такія паведамленні, на гэтыя эвакуацыі людзей, дзеля таго, каб ад нечага адцягнуць нашу увагу, то ці доўга нам чакаць паўтору тэракта ў метро? Ну, гэта залежыць ад паспяховасці тых ці іншых дзеянняў. Калі мы нешта робім, прычым робім не са 100% верагоднасцю дасягнення поспеху, то мы звычайна глядзім на зваротную сувязь. Ага, атрымалася, ну то добра, і мы так на гэтым і спыняемся. Калі не атрымалася, трэба ўзмацніць. Ну, гэта нават у самых простых рэчах, там, гаечны ключ, адварочваем гайку. Спачатку
так, потым рычагом, ну і так і тут. Калі гэтыя спробы вось сёння за гэтыя выпадкі сапраўды паглынуць усю увагу грамадства, то і дастаткова будзе. Калі не, трэба будзе уладам ісці на нешта больш грувасткае, на нешта больш жорсткае. Не дай бог, конечно, так. Ось. Але ж і мы павінны, ну, я думаю, маглі б, мусім, просто казаць, называць рэчы сваімі імёнамі. І калі мы ў голас абвесцім, што мы разгадалі гэты, ну, у косках хітры план, то тады далейшыя дзеянні будуць бессэнсоўныя. Тады ўлады будуць шукаць нейкія іншыя магчымасці. Ну, напрыклад, рабіць заявы гучныя пра гэтую інкарпорацыю, як Лукашенко некалькі разоў казаў, мы не гандлюем суверэнітэтам. Гандаль ідзе суверэнітэтам, а ён паўтарае, што ён не гандлюе гэтым. Ну і так далей. Ці вось, як мой сябра і паплечнік Валадар Цурпанаў у Магілёве разаслаў там адзін мой ліст усім дэпутатам. Яны ўсе, як пад капірку, адказалі, не, суверэнітэт Беларусі гарантуецца Канстытуцыяй. Нібыта яны не ведаюць, што Канстытуцыя зараз перапісваецца. Таму, вось, калі не ўдасца вось такім чынам адцягнуць увагу, будуць шукаць іншыя нейкія спосабы. І дай Бог, калі гэтыя спосабы не будуць патрабаваць ахвяраў людзей. Уявіце сабе сітуацыю. З'яўляецца праект новай Канстытуцыі. І там нема слоў суверенная і незалежная краіна. Вы уяўляеце, што будзе? Вот як могуць такі праект нават паказаць людзям? Я цалкам гэта сабе магу уявіць, калі людзям закінуць нейкі манок, там, да, напрыклад, абмежаванне прэзідэнцкіх паўнамоцтваў. Там, ці там яшчэ штосьці. Вось глядзіце, як ужо сёння ў апазіцыйных колах пачалі абмяркоўваць гэтую сітуацыю са зменаю Канстытуцыі. Уже сталі думаць, а якія там дробязі чыннікі памяняць у гэтай Канстытуцыі. Калі засяродзіцца прыняццё Канстытуцыі на гэтых дробязях, на нейкіх костках, якія кідаюць, як калісьці там сабакам казалі, да, кідаюць, вось гуляйцеся з імі, то праглынуць і вось гэтую рэч. Потым, ну глядзіце, зменім каліброўку. Ведаеце, як зум працуе, да, у розных прыладах. Мы можам паглядзець на аб'ект цалкам, а можам засяродзіцца на нейкай частцы, на нейкім фрагменце. Вось давайте зноў вернемся да курапатаў. Вось калі мы разглядаем толькі курапаты, толькі знос вось гэтых 70 крыжоў, скажыце, каму гэта на карысць? Чаму тыя, хто зносілі гэтыя крыжы, не маглі паказаць канапацкай дакументы, праектна-сметную дакументацыю, па якой гэта робіцца? Чаму хавалі нумары, тэхнікі, так далей, да? І на каму гэта на карысць? Навошта гэта робіцца, калі гэтыя крыжы нікому не заміналі? Нікому, увогуле. І гэты лес ніколі не выкарыстоўваўся ў гаспадарчых мэтах, там, і так далей, да? То бок, это падаецца цалкам абсурднаю справаю. Цалкам, ну, проста актам вандалізма. Да? І паколькі да гэтага аб'екту прыцягнута агульная ўвага грамадства, гэта шматгадовая варта, з гэтым паедзім, там, да? Ну, это напружанае месца. То бок, яно не можа, рашэнне пра яго не можа быць прынята без паведамлення на самы верх. Самага верху маўчанне, поўнае маўчанне. Міністэрства культуры ўжо нешта там распавяло. Там гэты лесгас там таксама нешта там хлусіць пра гэта. Гарвыканкам таксама нешта там гаворыць, хоць і неафіцыйна. Самы верх маўчыць. Ні ўрад, ні парламент, так званы, ні прэзідэнт пра гэта нічога не гавораць. Чаму? Чаму? Гэта ж шкодзіць менавіта ім. Таму мы кажам, што народ як рэагуе? Ну, абурэнне, мне падаецца, шматмільённае. І ў сацыяльных сетках, і ў тралейбусах можна чуць размовы пра курапаты, а абараняць ніхто не ідзе. Чаму мы думаем, што калі з Канстытуцыі знікнуць словы пра суверенную дзяржаву, а яны не знікнуць, дарэчы, яны там застануцца, бо гэта ж якая рэч, некаторыя сённяшнія ідэолагі кажуць, суверэнітэту у БССР было больш, чым у Рэспублікі Беларусь. То бок,
змяняецца сэнс слову. Слово суверэнітэт застанецца, але ж калі там будуць словы пра тое, што дамова, канстытуцыйны акт пра дамову аб стварэнні саюзнай дзяржавы мае прыярытэт над законамі Рэспублікі Беларусь, все. Слово суверэнітэт можна забыць у яго сапраўдным сэнсе. Атрымліваецца так, што калі гэта ўсё ж такі часткі аднаго ланцужка, і гэта спланаваныя дзеянні па адцягненню ўвагі, то на ваш погляд, да якога ўзроўню даходзіць, дзе гэта планавалася? І, добра, планавалася, можна мы ще уявіць, дзе, а ці атрымлівалі санкцыю на запусціць у дзеянні гэтыя планы з самага верха? Ну, я вам зараз распавяду. Вось тое, што мне вядома з тых абрыўках інсайдерскай інфармацыі, як это выглядала. Значыць, у размове снежанскіх размовах Пуціна і Лукашенка, Лукашенко, адбіваючыся ад здачы суверэнітэту, якая яму не на карысць, кажа Пуціну: ну, ведаеце, у краіне шмат нацыяналістаў. Я не ведаю, што з імі рабіць там і так далей. Путін яму на это кажа: гэта твои праблемы. І ты іх вырашай, не ўцягвай нас, мы нават дапаможам, калі што, інфармацыйным суправаджэннем. Але ж гэта твои праблемы. І Лукашенко вяртаецца назад у Мінск і кажа: так і так, Путін не дапаможа мне справіцца з нашымі нацыяналістамі і патрыётамі на Ўкраіне. Прыйдзецца вырашаць гэта самім, у каго ёсць якія думкі. І тут пачынаецца творчасць, безініцыятыўная творчасць чыноўнічыцкіх масаў, да? Яны падкідвалі тыя ці іншыя варыянты. Я думаю, на гэта пайшло там месяца 1,5-2. Да? І глядзіце, здаецца, яшчэ да вялікай размовы, дзе вы зрабілі свой учынак з пытаннямі, кніжкай з Лукашенко, ён казаў пра тое, што яго раздражняе выгляд крыжоў, калі ён едзе па гэтай дарозе. Ён сказаў, але ж гэта не быў загад. Але гэта не загад, а ідэя, якая была падхоплена тымі, каму было сказана: гэтую праблему трэба вырашаць. І яны, зноў жа, правялі, думаю, што па КДБшных каналах, ці гэты зараз новаствораны з ААЦ Інстытут стратэгічных даследаванняў, яны каротенька правялі пэўныя пытанні. Больш таго, паспрабавалі рэпетыцыю на Дзень волі. Кажуць, калі грамадства не адгукнецца на акт вандалізму з крыжамі, можна рабіць далей. І вось гэта так і робіцца прыкладна. Бо гэта ж калектыўная ўся праца. Нават выканаўцы, тупыя, без нейкіх сваіх ініцыятываў выканаўцы, яны ўсё ж такі ўдзельнікі рашэнняў. І той, хто аддае загад, заўсёды глядзіць: ага, вось гэта тупы чалавек, ён не будзе задумвацца пра мэты і каштоўнасці, да? Я аддам яму загад. А ці хопіць у яго розуму гэты загад выканаць? І гэта так і адбываецца ў камунікатыўных сітуацыях, у гуманітарных тэхналогіях. Таму, калі, напрыклад, пачнецца суд, вось шмат хто марыць там Нюрнберг, вось Алесь Марачкін, напрыклад, да, пра Нюрнберг маскоўскі кажа там, суд над камунізмам, ці люстрацыі, ці там знаходжанне адказнага за нейкія злачынствы. Калі пачынаецца разбіральніцтва, да, там же ж вельмі складана знайсці канкрэтнага злачынцу, канкрэтнага віноўніка. Ёсць выканаўцы, якія кажуць заўсёды, як і ў Нюрнбергу было, і заўсёды будуць казаць: а я толькі выконваў загад. Хто табе такі загад даў? Ну, і пачынаецца. Бумагі няма, загад быў, можа быць, проста намёкам, а гэты тупы выканавец кажа: ну, я так зразумеў. І што тут зробіш? Ён нібыта загад меў, да? Той, хто даваў гэты загад, кажа: не, я меў на ўвазе зусім іншае, гэта ён па тупасці сваёй так яго выканаў і так далей. І вось канцы ў такіх рэчах вельмі цяжка знайсці. Таму і арганізаваная злачыннасць, арганізаваныя злачынныя групіроўкі карыстаюцца вось такімі штукамі, да? Перакладваннем адказнасці з узроўня на ўзровень, з чалавека на чалавека. І ствараецца такая калектыўная адказнасць,
якой канцы вельмі цяжка знайсці. Атрымліваецца так, што вот калі вот браць по вялікаму рахунку, то тое, пра што вы зараз гаворыце, вот што гэта вот такая спланаваная акцыя, складзеная з некалькіх такіх кавалкаў, гэта фактычна антыдзяржаўны, ну, нават загавар. Так, менавіта так. І сыходзячы з вашых слоў, калі ўсё ж таки дойдзе да такой магчымасці, калі гэты загавар будзе здзейсняцца, то тых, хто ў ім удзельнічаў, ці хто яго ініцыянаваў, хто быў галавой гэтага загавара, іх прыцягнуць да адказнасці немагчыма. Ну, я баюся, што яны здолеюць замесці следы і пазбегнуць, будуць імкнуцца пазбегнуць адказнасці. Людзям павінна, трэба было сачыць за тым, як адбываўся суд, напрыклад, над Мілошавічам, Еўрапейскі суд. Ці там ось, як судзяць і пераследуюць дыктатараў. Як доўга цягнулася справа Піначэта. Нават у самой краіне, у Чылі, яго прыцягнуць да ўвагі да адказнасці так і не здолелі. Гэта зрабілі гішпанскія суды. То бок гэта сусветная справа, і тут будзе тое самае. Тое самае. Ну, хацелася б, каб у нас не была такая вось паляванне на ведзьмаў, як часта гэта баяцца. Тут трэба браць прыклад вось цывілізаваных краінаў, з Чэхіі, з Польшчы і так далей. Люстрацыя, суды, пошук злачынцаў, ён павінен быць вельмі дасціпны і акуратны. Але ж гэтыя рэчы трэба ўсё ж такі пресякаць. Бо калі даць волю і калі гэта ўсё працуе непразрыста, ну, людзі ёсць людзі. І калі нават добры чалавек патрапляе ў сітуацыю уседазволенасці, у яго трохі знікаюць рамкі, тармазы і так далей. І мне вось шмат хто з маіх сяброў, нават дасведчаных, разумных людзей кажа: ну што ты гоніш валну? Што ты вось настойваеш на тым, што гэты гандаль ідзе, што ён уже там на стадыях вельмі высокай падрыхтоўкі. Ты ж не ведаеш дакладна. Я кажу, ну, конечно, вось на 100% я ў гэтым упэўнены быць не магу. Нават я магу дапусціць, што тая інфармацыя, якая да мяне даходзіць ад паважаных мною людзей, яна, ну, недакладна. Іх таксама падманулі там і так далей. Да? Таму на 100% я не упэўнены. Але ж я кажу, глядзіце, кошт небяспекі, які ёсць, ён настолькі высокі, што нават калі верагоднасць гэтага сцэнару там была б 10% толькі, там са 100, нам варта падымаць хвалю народнага супраціву про ўсё гэта. Супраціву мірнага. Я не кажу там про тое, што мы там сёння павінны ісці ў партызаны там і так далей, тым больш, што партызаншчына ў век там татальнага дагляду, ну, рэч вельмі романтычная. Не, нам трэба казаць сваё вескае слово народу, грамадскасці, уплывовым людзям, лідарам думкі, меркаванню і так далей. Гэта небяспека велізарная, нават калі яна, мы не ўпэўнены, што яна 100%. Ваш ліст Лукашэнку, так бы мовіць, хоць вы яго не дасылалі Лукашэнку, а проста апублікавалі ў сябе на старонцы ў Фейсбуку, можна казаць вот такім словам супраць таго, што можа адбывацца? Ну, менавіта так я і Вы рабіў. чакаеце рэакцыі? Так я і рабіў. Ну да, я чакаю рэакцыі. І не столькі ад афіцыйных асобаў, хоць я так дакладна ведаю, што ўжо дакладзена пра гэта, да, на самы там верх. Ну, Макей Горвату адказаў, так чаму Лукашенко вам не можа? Ну, конечно. Ну, як з вашай падачай у свой час было з Шуневічем. Да? Шуневіч бы на мяне не звярнуў увагу, каб не вашае пытанне яму. Ён узгадаў пра мяне ў вашым інтэрв'ю з вамі, і я меў магчымасць даслаць яму гэты ліст. І вось глядзіце, чаму я зрабіў гэты ліст? Мне не цікавіць, што там ён дойдзе ці не дойдзе да самого Лукашэнкі. Мяне цікавіць іншае. Я напісаў, пра гэта сказаў у снежні, сказаў я нават адмыслова, уцягнуўшы ў гэта Адама Міхніка, які якраз быў тады, калі я атрымаў першую звестку пра тое, што такі сцэнар рыхтуецца. Ну, дакладную звестку. Да? Міхнік, як ну, чалавек адказны, да, кажа, ну, я магу пра гэта падумаць, але ж я не ўпэўнены, як і вы не можете быць упэўнены. Добра.
не ўпэўнены. Потым пацверджваецца нейкія рэчы, створана ўжо працоўная група, пайшоў працэс, это уже ведаю, мы ведаем, да? Я у студзені пішу таксама нейкі ліст, да? І на яго не звяртаюць увагі. Ну, вось нейкі чалавек, нейкі Мацкевіч з невызначанай рэпутацыяй, нават з дрэннай рэпутацыяй, да? Зноў штосьці там ляпнуў. І так да гэтага паставіліся. Туды я кажу, ну, я павінен ўсё ж такі дамагчыся, да? Таму, калі б я не напісаў зараз адкрыты ліст Лукашэнкі, а проста прыйшоў бы на Еўрарадыё, гэта распавёў, на гэта ніхто б не звярнуў увагі. А так, ліст Лукашэнкі, а Лукашенко для нас гэта такі лейбл, ведаеце, это нават не чалавек ужо, гэта шыльда такая, лейбл. Дзякуй вялікі, я выбачаюся, але мы вымушаны ўжо скончыць нашу праграму. Спадзяюмся, што будзе рэакцыя і ад Лукашэнкі, і ад уладаў, і ад грамадскасці, і на ваш ліст, і на тыя небяспечныя моманты, на якія вы зараз звярнулі ўвагу. Дзякуй вялікі, Владзімір Мацкевіч, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце нас.